Мікашевіцкага кінамеханіка Івана Барысавіча Канапацкага некалі ведала ўся Лунінеччына. Пасля вайны менавіта ён узначаліў і з нуля аднавіў раённую кінафікацыю. Але ў гісторыю часоў Вялікай Айчыннай вайны ён трапіў дзякуючы ўласнай мужнасці. Па заданню партызанскага камандавання ўзарваў Мікашевіцкую кіназалу, дзе на той момант знаходзілася больш за 150 ворагаў, у тым ліку 65 эсэсаўцаў. Я пришел работать в систему пинского кино в 1972 году, в апреле месяце. И моя служба проходила, что я часто приходилось ездить по районам. А он уже в это время работал киномехаником, старшим киномехаником в Микашевицком кинотеатре. Конечно, близко там я с ним не знаком, потому что, общаясь, во всяком случае, тогда директора, и он был у нас на слуху и на виду, и всегда вот пару раз приходилось и беседовать с ним. Скромный человек был, так сказать, не выпячивался, не кичился этим своим поступком, а честно трудился. А подзвігу, за які малады партызан родам з Салігоршчыны атрымаў ордэн чырвонага сцяга першай ступені, напісана вельмі мала. Няшмат і біяграфічных звестак. Зусім няма уласных успамінаў. Можа і таму, што ўспаміны для героя былі непамерна цяжкімі. Ему было 21 год, а он совершил, рискнул, за это поплатился. Мать его была расстреляна немцами, был братик убит, так сказать, и ему пришлось потом несладко эти все годы. У наш час аб гераічным учынку Івана Канапацкага нагадвае мемарыяльная дошка. Яна ўладкована на абноўленым будынку былога Мікашевіцкага кінатэатра. У мясцовай гімназіі працуе экспазіцыя. Расказаць аб гераічным земляку збіраюцца і ў Лунінецкім краязнаўчым музеі. Тацяна Будгусаім, Крысціна Пратасавіцкая, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».